Пинск, Стонин, Ломель, Вітаємо вас, Белорусская служба Радио Свобода. Ми у живому ефірі знаходимося на Кастришинській площі о 14-й годині. Тут на заклик Белорусского национального конгрессу і особисто політика Миколая Статкевича має початися святочний сход. Сход був приміркований і до свята 1 травня. Одночасово міркувався як протестова акція. Однак напередодні Миколая Статкевича затримали 28 числа. Красовика ён перестав виходити на сувязь. Ягоная жонка Марина Адамович шукала його, скардзілася, што не даюць ёй інфу. І ўрэшце гаспадарыня Наталья ўрэшце высветлілася, што Миколай Статкевич ён асуджаны і выйдзе на волю толькі 3 траўня. Невядома, ці удасся людзям усё ж трапіць на гэты сход. Плошча акружаная, ёсць тут праваахоўныя органы. Вакол плошчы таксама стаяць спецыяльныя адмысловыя аўтобусы, аўтазакі, спецыялізаваная тэхніка ёсць. Вот можна трошки паказаць, у нас трохі не добрая сувязь. І пакуль мы сюды ішлі, было таксама відаць, што супрацоўнікі АМАП спыняюць людзей, якія хочуць тут затрымацца, і асабліва звяртаюць увагу на групы людзей. Мы ўжо бачылі тут Марыну. Гэта просто белый аркуш паперы. І што значыць? Волчий билет. Все достаточно. Для начала это, а потом все остальное. Что казаць? Ну, конечно. Уже не первый раз. Большой опыт. 4-й раз на митинге. Затрымлівалі вас раней? Ну да. Калі? 25? Да. Не, 25 число. Але все-таки вы пришли. Казалось, не. Они как порвались. В общем-то, изначально близко не было. А тем более. Так что пока я... Дякую велике. Ну, я уже говорил, Андрей. Венчание. Сегодня, да, она там... Я не знаю, я...
На площі так само один з сябраў Беларускага нацыянальнага кангрэсу Владимир Некляев, былы кандыдат у прэзідэнты. Ён абяцаў у Фейсбуку, прынамсі, што ён Миша. Хотелось бы, чтобы она была для нас так сприятна. Вот как бы она дала нам магнит. Спели, значит, мы сам решим, встаем. Решите мы. Додятся. Щетки тут есть? Папярэджваюць людзей пра тое, што гэтая акцыя не дазволеная ўладамі. Звычайна пасля такога папярэджання ўжо і пачынаюцца. Якраз пра гэта міліцыя папярэджвае. Применять физическую силу. Еще раз убедительно просим вас разойтись. Требуем водометов! Газ давай! Быстрее! Людзі па-рознаму рэагуюць. Канешне, супрацоўніка міліцыі абступілі журналісты, а людзі кажуць, што адзначаюць тут 1 мая, што яны маюць права тут знаходзіцца. На
напоминаю, что вам может быть применена физическая сила и использованы специальные средства. Не вынуждайте сотрудников милиции применять к вам физическую силу и использовать специальные средства. Еще раз убедительно просим вас зайти. Той, який тримав мегафон, тримає двох тобі. Недозволене 1 траўня паведаміў, што ён адправіў Менгарвыканкам зварот просьбай забяспечыць поддержать народ за то, чтобы Беларусь жила. Она пока не С живет. этим флагом я имею полное право стоять. Поддержать. Ты ко мне здесь уже поможешь. Что не вот. Вот. То поки не по этому прапору. Поэтому прапоры эти бандиты. Так а ви думаєте, що він якби вас оборониться? Конечно нет, вы что? Лукашенко его оборонит только. И Вместе с Меня зовут Сергей. Я Потому что я поддерживаю народ в своих его требованиях от власти. Это нормальную жизнь. С любыми флагами, анархистскими, красно-белым, выйти спокойненько. Ты калякинец, да? Нет, нет. Я народный громада. Так чего ты взял эти два? А мне Садкевич разрешил. Шановне господа, солидарность не делить на партии, на руки. Не надо Солидарность это еднание, это свято. Не знаю. От Карла Маркса и Фридриха Энгельса идет. ОМОНовцы чему не для их не свято? 1896 год. И КГБшников. Успомните, як ось тут ми вітали секретарів ЦК ВКПБ Білорусі, Машеровым, що, так сказать. Боже, это А було... чему ОМОНовцы и КДБ не придерживаются солидарности? А я на это некалькі чырвона-белых сцягоў. Сцяг прынёс солидарности. Сярод тых актывістаў, якіх можна Ну, Алене плохо.
Выборов там не будет. Там такие же выборы, как и у нас. Какие выборы? Нет, выборов там нет. Это революция, столетие революции. Это не назначил, а предполагает и посвящает нас. Нет. Вячеслав Вячеславович Сталин. Там была тетка с червоным стягом, с седлом и с молотом и с тюльпанами. Да, мы вам советую набрать артподготовка канала «Такие новости» и послушать его. Я, честно говоря, вот уже слушаю где-то полгода почти. Мне очень нравится его взгляд. Ну, правда, не таким власти, но... І самим злує народную уладу. Ось я і зараз протягую. Виступи. Как это протоны прийти, оппозиция, якая хочет свободу народу. Статкевича зневолили, таемно арыштовали на 5 дён бесподставно. И тому я протягиваю его справу тут. И он збирався тут у 2 годины провести протест народа супротив антинародной улады. Вот так я и тут. Один хлопец молодый пришел с червоно-зеленым стягом. Такий хороший хлопец, каже, что ему Статкевич дозволил. Ну, это наша история советская. Советская история, а я лечу, эта история была придумана еще таким мастаком Волковым. Ну, приуладным с мастаком доручили подчас сталинских еще часов створить державный герб Беларуси. Вот он намалевал то, что ему было пожадано, а лишь без историчных таких данных. У нас есть стяг. Это стяг Советской Беларуси. А я насканала по видовочным причинам, бы не могла быть марионеточной аскепком Советского Союза. Это значит Российской империи. Это, ну, нехай люди вспомнят свою историю по этим червоно-зеленым стягам. Ну, то вы не супраць, да, хай приходит. Ну, что, кому-то нравится советский час. Мне, например, он не подобается. Я в Советском Союзе народилась, а я добра ведаю историю адмоўную Советского Союза. Что было добро, что она дала быццам бы адукацию народу, но она же зрабила из этого народа и раба, она забрала его землю, приватную властность. Люди перетворились в рабов этой коммунистичной системы. И тому я супраць. И коли была обвешена в 91 году под нашим червоно-белым стягом, старожитным стягом, незалежность державы и герб погоня вошел в старожитную нашу историю, я падтрымаю гэта. И я лічу, что менавіта под гэтым стягом и под нашим гербом погоня мы можем існаваць как незалежная Беларусь. И, дарэчы, мову нашу державную беларускую трэба таксама зрабіць адзінай дзяржаўнай мовай. Зараз внуться зрабіць з нас колонію. Дякую, великий спадар Ніна. Ніна Багінська, так само, як звичайно, традиційно, вже ніводної акції не обходиться без Ніни Багінської з червоно-білим стягом. Ну, ми знаходимося на Кастришинській площі. Миколай Статкевич закликав сюди приходити на святочний сход. О 14 годині
находится на окрестина, а люди вот на зале и на великие группы людей. Сивые есть такие? Марина Адамович, жонка Миколая Статкевича. Так само вот вам удалося все ж таки пройти на площу, бо коли я йшла, спиняли людей. Вас не спинили. Ну, ви ж бачили, я загородила, як нормальний білорус. Як, я вже шмат годов кажу про одно і те, що мене здивляє ця здольність білорусів з'являтися ніоткуда, зникати нікуди. Миколу не удалося. Микола, мені здається, публічно заявив, що він ховатися не буде. От, тому що, скажімо так, його спроби сховатися дорого коштують іншим людям. І потім, він, цей офіцер, ходить прямо. Ось такий вираз. Ён меркаваў, што яго затрымаюць, вы адчувалі, што... Ён, скажем так, такую можливость не выключаў, і таму ён в эфіры Белсату напярэдадні якраз свайго затрымання звярнуўся да людзей і просіў, што калі ён не здолее прыйсці на плошчу, не пакідаць такой мажлівасці прадэманстраваць сваё адзінства, сваю салідарнасць, ну, ўрэшце захаваць за сабой горад, захаваць за сабой годныя пляцоўкі, якія дазваляюць людзьмі звацца, адчуваць сябе людзьмі. Марина, расскажите, вот як вы стратили сувязь с господаром Николаем, як долго его шукали? Як правило, я заўсёды яго суправаджаю. Ну вот якраз 28 числа быў адзін па сутнасці такі дзень, калі ён вырашыў ісці сам, бо не думаў, што ён ідзе надоўга і так далей. Вось 10 о 5 гадзіне я пачала хвалявацца, пачала яго набіраць 5:05, яго тэлефон яшчэ быў даступны, але ён не здымаў трубку. Ужо праз 2 хвіліны тэлефон быў адключаны. Ось я яшчэ, ну ведаючы, што яго яшчэ можа быць сустрэча, пачакала крышку, але ўжо гадзіну 7 пачала яго шчыльна шукаць сярод знаёмых, сярод сяброў, з кім ён павінен быў сустракацца. А пасля 9 просто пачала так, обзвонивать усе правоохранные органы, там бюро регистрации несчастных выпадков, все это изоляторы, скажем так, СИЗА, ЦИП, ИВС и так далее. Ось усюди ніхто ніде, ніхто не затрымліваў, ніхто не привозив. Коротей кажучи, до 11 годин. Живе Білорусь! Живе Білорусь! З'явився Павел Северинець і сход почав нагадувати сход. Павел рухається саме до приступок Палацу Республіки.
Мы знаходимся на Кастрычніцкай плошчы. Тут адбываецца святочны, як казаў Мікалай Статкевіч, сход з нагоды 1 траўня. Ён таксама казаў, што гэта акцыя будзе пратэставай. Сам Мікалай Статкевіч у турме, да 3 траўня ён асуджаны, але на плошчу прыйшлі некалькі дзесяткаў чалавек. І ўрэшце Рэй узяў Павел Севярынец, які згрупаваў людзей і давёў іх да прыступу к палацу Рэспублікі. І цяпер адбываецца такі невялікі сход. Астатняга дзень міжнароднай салідарнасці працоўных. І працоўныя людзі Беларусі, якія не прынялі дэкрэту галебнага нумар 3, якія не прымаюць тых умоў працы і жыцця, якія прапануе рэжым, таксама сёння з намі. Нехта з іх не прыйшоў, але Беларусь гатовая да змен, гатовая да новага жыцця, і тое, што вы сёння тут, гэтаму пацверджанне. Дзякую вам за гэта. Жыве Беларусь! Жыве! Сколько мы будем ходить? Сегодня самый великий день в истории Беларуси. То, что сегодня собралось немало людей. Это люди. Самая главная ценность у нашей житті – это люди. Те, хто не побоявся этой навали, этой збройної сили, яка собралася тут, яка думає, що яна заполохає нас. Але ви ведаєте, яка ми сила. Ви ведаєте, що таке турма. Ви ведаєте, що таке турма. Ви ведаєте, що таке Хатинь. Ті гади, які палили Хатинь, той же Васюра, який був предателем Родины, да? Ось нехта ходить здесь, да? И якби гэтую Хатынь, яны собираются здесь, сполохавши нас, собрать гэтую Хатынь, але не пройдзе гэты час для іх. Гэта навала пройдзе для іх. Ганеба для іх. Ганеба. Самое страшное. Ганьба. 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 Ганьба! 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 Такі сьогоднішні наші акції арестував одного лідера Білоруського національного конгресу Миколу Статкевича. Знову не арестував, а викрав, просто викрав, тому що суток Микола, ягоныя сябры, жонка ягоная не ведала, што з ім, не ведалі, ці ён жывы ўвогуле. І гэта практыка рэжыма, выкрадання людзей і здзек над іхнімі сем'ямі. Гэта практыка рэжыма, як ён карыстаецца ўжо доўгія гады. І ўжо толькі за адно гэта мы не можам яго прымаць і будзем супраць яго змагацца. З намі Марына, жонка Миколы Статкевича. Привітання, дорогі сябри, со святом вас! Наша улада назвала это свято святом працы и одобрала у нас працу, одобрала у нас сённяшний день и будущее для наших детей, отобрала право на спокойную, забезпеченную, годную старость. Яны з усяе моцы хочуць, каб мы забыліся, што гэта найперш свята салідарнасці. Салідарнасці з людзьмі працы, салідарнасці з тымі, хто хоча будаваць сваю вольную, незалежную краіну. 17 лютага мы сабраліся тут, вызначылі нашы патрабаванні да ўлады і абралі сваіх прадстаўнікоў. 25-го ўлада мусіла адказаць на нашы патрабаванні. Яна адказала, вы бачылі як.
Яны думаюць, што мы забыліся, што мы напужаліся? Не. Двойчы арыстоўваючы Мікалая Статкевіча, пазбаўляючы нас права ведаць аб яго лёсе, я да сённяшняга дня не ўпэўнена, што ён на акрэсціна, бо на працягу 5 гадзін адвакат стаяла на прыступках гэтага самага цыпа, і жанчыну, да жанчыне не дазволілі нават зайсці ўнутр, это іх там прыдбаннік, двое здаровых, сытых мужчын, якія знаходзіліся ў цяпле, падманывалі нас. Чаму? Ці там няма Міколы? Ці можа ён збіты, яго нельга прад'явіць адвакату? Але я хочу вам нагадаць, што свята салідарнасці для ўсіх. Зараз у СІЗА Новоладарскага, зараз у СІЗА КДБ знаходяцца патрыёты. Улада сажае на суткі самых лепшых грамадзян айчыны, спадзяючыся, што людзі запужаюцца і больш не будуць выходзіць, і больш не будуць патрабаваць сваіх правоў. Я хочу яшчэ раз нагадаць. Не народ для улады, улада для народа. Давайте прымусім іх нас слухаць. Со святом вас! Вона сказала яшчэ пра одну рэч вельмі важную, пра арышт вельмі хороших людей, вельмі хороших хлопцаў, інтэлігентаў, беларускіх інтэлігентаў, сапраўдных беларусаў, з якіх спрабуе рэжым зляпіць баевиков, придумавший для их застрашальную назву «Белый легион». Мы потребуем вызволения ни в чем не виноватых людей. Не может быть так, как люди покутывали в центре Европы сегодня ни за что, не маючи за собой никакой вины. Але при этом режиме это есть. И по этой причине, я повторяюсь, он повинен, обовязково повинен сойти. Павел Северинец. Дорогие сябры, давайте разом скажем, ці хочем мы. Давайте разом скажем, так ці не. Ці хочем мы, каб у Беларусі была диктатура, так ці не? Нет! Ці хочем мы у Беларусі такое телебачення, як БТ? Так? Нет! Ці хочем мы декрет номер 3? Нет! Ці хочем мы всі ці декрети Лукашенки? Нет! Ці потрібна нам сам Лукашенко? Нет! Ці потрібна нам імперія? Нет! Ці потрібний тут Путін? Нет! А може бути нам потрібна вольна і незалежна Білорусь? Да! Беларусь? Да! Беларусь? Да! Дорогие сябры, мы повинны сказать так, как задрыжало шкло у администрации Лукашенки. Мы потребуем их отставки! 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 И мы потребуем, как были вызволены усе тыя, кого улады затрымалі перед гэтымі акциями. Мы потребуем свободы для сапраўдных белорусских патриотов. Гэтае слово зараз готовы вырваться с грудей миллионов белорусов. Многие из них боятся, але мы крикнем так само и за их свободу! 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 Дорогие сябры, империи и режимы, коммунисты и нацисты хотели, каб гэтая краіна померла. Яны хотели, каб мы были то рабами, то советскими людьми. Але гэтая краіна жила, живе и будет жить. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! А зараз слово человеку, який уже 30 годов змагаўся за незалежность Беларуси, проходил голодовки, проходил выпробование, доводилось ему быть и в турмах, и в эмиграции, але он сегодня с нами на площади. Вячеслав Сивчик. Живи Беларусь! Живи!
Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановні люди Білорусі, вельми великий дякую, що сьогодні ви на центральній площі города Менська. Той страх, який накинув сьогоднішній режим на наш народ, тисне на кожного. Тому, то, що ви сюди прийшли, це вже вельми великий крок Білорусі до свободи. Бо ми своїми мирними акціями мусимо приспешить, щоб Білорусь була вольною європейською країною. Бо сьогодні вельми тривожно. Сьогодні в турмах білоруські патріоти. І частка правооборонців до цього часу боїться КГБшного режиму навіть назвати їх політв'язнями. Бояться всі по-разному. Але ж ми знаємо, що ті люди, супроти яких білоруське телебачення показує свої страшилки, ті люди, яких зараз катують в СІЗО, вони є політв'язні. І ми потребуємо в першу чергу сьогодні, 1 мая в центрі білоруської столиці, самого головного – свободу політв'язням! Свободу! Свободу політв'язням! Свободу! Свободу політв'язням! Свободу! Ведаете, я особисто знав Олександра Лукашенка ще коли не було жахливого 1994 года, и коли наш народ не зробив помилку, обравши его президентом, бо перший раз его обирали. 1996 года уже у нас в країні здарилось страшное, за что мы расплачиваемся до этого часу. И я ведаю, что ён оборонять Беларусь не будем. А лишь это наша країна. Мы не можем отдать ответственность за нашу країну на інших людей. Тому нормальный европейский не знаю, что Русь есть центр Европы. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Свободу Миколаю Станкевичу! Свободу! Свободу белорусским политв'язням! Свободу! Свободу Беларусі! Свободу! Дякую! Живи Беларусь! Живи! Зноў папярэджваюць у мегафон супрацоўнікі міліцыі пра тое, што акцыя не санкцыянаваная, і вот мы бачым, што людзі паціху нават пакідаюць гэты супольнасць, якая сабралася перад прыступкамі. Сапраўды супрацоўнікаў амап стала больш на плошчы. Але гэтая цудоўная дзяўчына, агорнутая ў бел-чырвон-белы сцяг, сімвал нашай вясны. Сёння з намі Наталья Попкова. Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Живи! Дякую всім, хто сьогодні сюди прийшов і добрався. Ми сьогодні вийшли для того, щоб зробити з нашої країни повновартісну європейську страну. Не глядячи ні на що, наші влади усе ровно ховають патріотів своєї країни у турми, у ЄЧС. Живи Беларусь! Живи! Сябры, все акции, которые проходили этой весной, показывают, что улады чуюць нас, калі мы моцныя, калі мы проводим их у цэнтры города. И тому я пропоную сегодняшнюю акцию скончить, там же, где мы скончили марш раззлаваных белорусов 17 лютого, и пройстися по центральном проспекте Менска до площади Незалежности. Згодны? Живи Беларусь! Невялікі мітынг скончыўся, і адзін з актывістаў Евгенов Нагель заклікаў прайсці маршрутам, якім ішлі 17 лютага. Это быў першы марш недармаедаў.
Тады ім кіраваў Мікалай Статкевіч. Сёння Мікалая Статкевіча няма. Нагадаю, што ён знаходзіцца нібыта на Акрэсціна. Людзі сапраўды рушылі. Гэта была такая салідарная акцыя, нягледзячы на тое, што ўсё ж такі міліцыя перашкаджала сюды прыходзіць, спыняла людзей на подступах да плошчы, спыняла групы людзей. Але ўсё ж тыя, хто прыйшлі, вот вы бачыце, відаць, што гэта людзі мэтаскіраваныя. Яны ведаюць, куды яны прыйшлі, навошта, за кім яны ідуць. Можна сказаць, што гэта цяпер на плошчы каля 200 чалавек. І на заклік аднаго з удзельнікаў мітынгу цяпер усе рухаюцца па праспекце Незалежнасці да плошчы Незалежнасці. Трэба зазначыць, што праваахоўны орган таксама падрыхтаваныя былі, напэўна, і да такога сцэнару, таму што вот мы бачым на вуліцах, якія падыходзяць да праспекту, перасекаюць праспект, стаяць адмысловыя аўтобусы і аўтазакі, і неаднаразова папярэджвалі людзей пра тое, што акцыя не санкцыянаваная. Звычайна, калі такія папярэджанні гучаць, пасля гэтага ўжо пачынаюцца альбо складанне пратаколаў на месцы, альбо затрыманне. Ну, мы ведаем, што апошнія акцыі якраз такі сканчаліся масавымі затрыманнямі. Вы такі, бачу, мэтаскіраваны ўдзельнік, ведаеце, куды прыйшлі? Але я толькі нядаўна пачаў выходзіць на гэтай акцыі, асабліва пасля дэкрэту нумер 3. Вот. Ну і не толькі. Я бачу, як наша ўлада зусім не заінтарэсована, каб пачуць голас народа. Напрыклад, ёсць гэткае вельмі важнае пытанне для нашай нацыі. Гэта будаванне Асравецкай АЭС. Вот. І по гэтаму пытанню трэба было правесці, рэферэндум. Спачатку было правесці рэферэндум, але ніхто гэтага не зрабіў, бо у ўлады свае... Нагадаю, што тут вот Максим Вінярскі запаліў фаер, і гэта, канешне, выклікала тут натоўп людзей, журналістаў вакол яго. Бачыце, што у нас... Нічога. Жыве! Цяжка досыць рухацца па праспекце. Вот мы цяпер праходзім каля універсама Цэнтральны, такое папулярнае месца ў менчукоў і прыезджых, і тут цяпер ставяць летнюю тэрасу, і фактычна гэтая частка праспекту амаль перакрытая. Прычым, калі я сюды ішла хвілінаў 30-40 таму, гэтага ўсяго яшчэ не было. Усё ж мы пойдзем наперад. Дзякую вам вялікі. Вам таксама дзякую. Усё будзе добра. Бог з намі. Дзякуй. Пасунемся мы трохі наперад, таму што там усё ж такі адбываюцца нейкія падзеі. І найбольш актыўныя людзі там. Бороться с пустотой, с тем, кто назвал себя драконом. Он объявил себя законом, создал для власти путь простой. Максим Вінярскі, адзін з самых актыўных удзельнікаў усіх акцый пратэста. Чалавек, які адседзеў, немагчыма падлічыць якую колькасць сутак, можна будзе пасля ў яго запытацца. Это
нейкі польскі аўтобус, з яго, ну, прынамсі, тут так напісана на гэтым аўтобусе, і з яго вось людзі машуць удзельнікам гэтага сходу, фатаграфуюць. Колонна выглядае арганізавана, ёсць некалькі чырвона-белых сцягоў, і людзі салідарна выгукваюць лозунгі, што таксама надае такой вагі гэтаму шэсцю. Спускаемся ў пераход, прабачце, можа быць, пагоршыцца сувязь. Людзей на святочны сход, на які заклікаў Мікалай Статкевіч, прыйшло не так шмат, некалькі сотняў, але гэта гучнае шэсце. І цяпер яно рухаецца ад Кастрычніцкай плошчы, дзе адбыўся невялікі мітынг, да плошчы Незалежнасці па праспекце Незалежнасці. Вы идете до площади Незалежности. Пришли отмыслово на сход. Вообще я планировал сегодня прийти, чтобы выступить, но, к сожалению, у меня не получилось, потому что перекрикивали. И хотел сказать пару слов о том, что я думаю о политиках наших в целом. Вообще этот праздник мой. 1 мая я очень люблю. Это день весны, день труда и объединяет всех разных слоев общества, не только тех, кто белорусскомовные, не белорусскомовные, всякие. Поэтому сюда пришел. Ну и в целом я сидел 13 суток, я хотел выйти, чтобы показать, что я не боюсь, и я могу выходить на акции протеста, несанкционированные. Я считаю, что отправлять парк Дружбы народов — это абсолютно унижение. Вот. Такой праздник стоит отмечать в центре Минска. Сидели 13 суток за что? За 25 марта, за День воли, да. Часто вы выходите на такие акции? На какие? На какие закликая Статкевич, на какие закликая... Да, потому что работаю в Варшаве, в Польше. Приезжаю сюда, в Беларусь, чтобы, скажем так, поддержать свободное движение. Ну, вы уже казали, что это протестовая акция. А вот вы протестуете супраць чагось, ці вы, наоборот, за штосьці? Ну, во-первых, я поддержать пришел людей, которые со мной сидели в камере. Я считаю, что если бы что с ними случилось, допустим, я бы чисто как человек бы себе не простил. А второе, конечно, это акция моя персональная акция, что я вышел, что я не побоялся после 13 суток и буду выходить дальше. Дякую вялікі. Сход, на які заклікаў Статкевіч, які адбыўся, ідзе цяпер праспектам Незалежнасці да плошчы Незалежнасці. Это солідарнае шэсце, вы бачыце, вельмі гучнае.
наперадзе ідуць палітыкі, Павел Севярынец, Владимир Някляев, актывісты, Максим Вінярскі. Ёсць людзі, якіх я не так часта бачу, але яны на такіх акцыях, але яны прымаюць актыўны вельмі ўдзел. Наближаемся до вулицы Комсомольской. Тут комплекс будынкаў Камітэту дзяржаўнай бяспекі і Міністэрства ўнутраных справаў. Звычайна тут пагаршаецца мабільны сігнал, таму, можа быць, і у нас будуць нейкія нязручнасці. Ну і таксама вот на прыблізна ў гэтым квартале знаходзіцца і так сумна знакамітая турма амерыканка і таксама СІЗА нумар 1 на Валадарскага, дзе знаходзяцца людзі, затрыманыя па так званай справе Белага легіёну, якіх абвінавачваюць па артыкулах у падрыхтоўцы да масавых непарадках і таксама па артыкулу стварэння незаконнага ўзброенага фармавання. Лукашенко, уходи! Лукашенко, уходи! На червоное святло, теперь зеленое. Да, гэтага шэсця. Выгукваюць людзі свабоду патрыётам. Патрыёты так называюць тых, каго затрымалі па так званай справе Белага легіёну. Я нагадаю, што 21 сакавіка Александр Лукашенко заявіў пра тое, што некалькі дзесяткаў чалавек затрыманы, і сапраўды ўвечары людзей сталі затрымліваць. Затрымалі каля 3 дзясяткаў чалавек, пасля шмат каго адпусцілі, у тым ліку маладафронтаўцаў Змітра Дашкевіча, Сергея Пальчэўскага, але вялікая колькасць людзей яшчэ знаходзіцца у турме КДБ ці у СІЗА нумар 1. Вот якраз такі цяпер удзельнікі сходу праходзяць каля будынку, галоўнага будынку Камітэту дзяржаўнай бяспекі. Крышаць яны цяпер дало КДБ. Вот пад'ехалі аўтазакі. Верагодна, што якраз такі тут могуць пачаць людзей затрымліваць, таму што заблакавалі першы шэраг руху па праспекце. Ну, альбо гэта такі акт прыстрашэння, пакуль не зразумела, таму што частка аўтазакаў праехала наперад. Ну, звычайна проста так не з'яўляюцца аўтазакі блізка да пратэстоўцаў. Магчыма, назіраюць за тым, каб людзі паводзілі сябе спакойна і працягвалі рух, і сапраўды людзі рухаюцца далей да плошчы Незалежнасці.
як мінімум сотня, полторы-две чалавек цяпер рухаецца па праспекце, выгукваючы лозунгі. Два аўтазакі засталіся тут у першым шэрагу. Мы ўсё яшчэ праходзім будынак КДБ і набліжаемся да будынку Міністэрства ўнутраных справаў. Вось тут якраз гэтая вуліца, дзе стаіць таксама ўжо сумна знакаміты выява гарадавога. О, якраз таки я бачу, што вакол яе таксама сабраліся людзі, можа быць, турысты, якія глядзяць на... ці фотаграфуюцца, ці проста глядзяць на гэтую выяву, гэтую скульптуру. На чырвонае святло. Аўтазакі не відаць. Да, аўтазакі пераехалі трохі наперад. Ну, увесь гэты час, што мы ідзем, канешне, людзі працягваюць выгукваць розныя слоганы, і яны... Ну, сапраўды робяць гэта салідарна і разам. Хоць людзей не так шмат, але іх яны заўважныя і іх чуваць. Можно с вами поговорить? Добрый день. Вы прикметны, я думаю, что пришли менавіта принять удел в этом шествии. Шел заранее, знал, куда иду. Вот после 25-го стал посещать все мероприятия, что проводятся. 26-го забрали. Да. И вот с тех пор не пропускаю, чтобы как-то все это оправдать, и чтобы показать, что не страшно. И будем... А выходите вы чему? Потому что треба что-то менять. Так невозможно жить больше. У меня 3 детей в семье, ну, многодетная семья у родителей. И вот отец было... Ой, а давайте подбежим, там нечто люди спынились, а мы нечто задумались, заговорились, и там насамрэч нечто отбывается. Ну, напэўна, гэта быў тэхнічны прыпынак. Вы з шматдетнай сям'і. Да, и было время, около 8 месяцев назад, отец работал 2 дня в неделю, потому что завод стоял. Это в Минску? Нет, в Осиповичах. И так больше нельзя. А после того, как 25-го стали забирать всех подряд, я понял, что надо выходить постоянно, надо показывать, что мы не боимся и будем делать так постоянно. А вот тут людей так забирают, как бы вот аўтазакі стоять, ездить, а вы все одно не боитесь. Как вы думаете, это, ну, правильно они робят, неправильно, на корысть им это? Кому? Им? Но они пытаются напугать, и они сделали на это ставку, на то, что народ испугается, и все, и больше не выйдет. Но, не знаю, не то чтобы совсем не страшно, но это такой-то осознанный выбор, и мы выходили, что 26-го нас забирали, мы знали, что будут забирать, и сейчас я выхожу и знаю, что могут. Поэтому, да, это осознанный выбор. А батьки ваши что думают? Они поддерживают, как могут поддерживать. То есть, когда приехал домой, мама спросила только, как дела, и все. И она сказала, что ей было бы очень стыдно, если бы я стоял с дубинкой и забирал людей. Дякую вам великі. Мы поговорили с хлопцем з Осипович. Якраз таки в той час, коли ми з ним говорили, його активно вельми здимав оператору цивільним. Люди час від часу спиняються,
каб згуртавацца, напэўна, пачакаць адзін аднаго. Яшчэ раз паўтару, што той, што ўразвае менавіта ў гэтым шэсці, это той, што яно сапраўды салідарнае. Ну і аўтазакі ўжо проста не ад'язджаюць ад нас. Вот на першым шэрагу руху праспекта суправаджаюць калёну. А ці не з вами размаўляла 26 красавіка? Так, гэта быў першы раз, калі вы выйшлі на тады чарнобыльскі шлях быў першы раз. Вы вырашылі яшчэ раз усё ж таки? Так, конечно. Чаму? Падтрымаць свой народ беларускі. Да. Показать, что мы не боимся нашей улады. Так. Надоело ўсё это. Вось. Не боитесь, что вас, не знаю, выгонят з вучобы, ці бацькі на вас насварят? Я уже не учусь. Ужо чаму? Я работаю, уже працую, да. І як ситуація у вас на праці? Ну, я... Легко было яе зносить и задовольняет вас заробок? Я работаю не на государство, я работаю на частном, ну, как бы, вот. Так что я не боюсь то, что меня выгонят оттуда. Люди там понимающие, ну, потому что понятно, что не государственные, вот. Так. А бел-чырвона-белый сцяг чаму на вас? Потому что это... Слово забылось. Зараз, я думаю, давайте... Як вас звать, скажите? Аня. Аня. Я ж казала уже, знайомилися уже. Аня, побачилися Аню ў першы раз на чарнобыльскім шляху, і тады падышлі да яе, апынулася, што чарнобыльскі шлях вот у 2017 годзе быў яе першай пратэставай акцыі. Вот сёння яна прыйшла ізноў з бел-чырвона-белым сцягам. Уже наближается колонна до площади Незалежности. Выглядает, что не стратили людей меньше, как минимум, не стало. По-ранейшаму люди вельмі солидарные. И такая гучная, зауважная колонна. Ну вот каля будынку КДБ до нас долучились до этой колонны два аўтазакі, яны протягивают за нами и рухаться. Фотографы адразу кінуліся фотаграфаваць сапраўды ўражлівую карцінку. Мы праходзім каля гатэлю Мінск, і яны маюць такія на вуліцы выстаўлены адмысловыя шыльды для аўтамабіляў, на якіх напісана Мінск. І побач з аўтазакам, так, канешне, шмат для каго менавіта з выявай аўтазаку асацыюецца беларуская сталіца. Вось гэта ўжо і ёсць плошча Незалежнасці. Цікава, які тут будзе план у тых, хто кіруе гэтай калённай. Я нагадаю, што сярод актыўных удзельнікаў гэтага сходу палітыкі Павел Севярынец, Уладзімір Някляеў. Выступала на прыступках Палацу Рэспублікі жонка Мікалая Статкевіча Марына Адамовіч. Беларусь! Живе! Беларусь! Живе!
На самой площади Незалежности далековато ісці до такой больш-менш роўнай і шырокай пляцоўкі, бо яна тут перакрыжаваная рознымі клумбамі, ліхтарамі, скамейкамі, лаўкамі. Цікава, дзе спыняцца людзі, таму што прапанавалі ісці па маршруце, які мы ішлі 17 лютага. Гэта быў першы марш недармаедаў, і тады Мікалай Статкевіч павёў людзей да будынку Міністэрства падаткаў і збораў. Магчыма, што там шэсце і спыніцца. Можна вам задати пару питань? Давайте без питань. Просто, як ви думаєте, сход відбувся? Наверное, отбылся. Людей достатково пришло? Можно было бы и больше. Маловато на сегодняшний день, мне кажется. Все-таки почти каждого коснулось это все проблемы и причины, говорится. Но почему люди не выходят? Боятся просто. Вот и все. Поэтому не выходят. Я считаю, что нечего бояться, надо ходить. Затрымливали вас? Я последний из декабристов. В 2010-м. А больше не. Але не опасаетесь выходить? Не опасаюсь. Тут шмат таких, до речи. Шмат кого 25-го затримали. Бывает такое, что делать. Я не дошел, меня не пустили. Поэтому меня, может, затримали. Но так нет. Обошелся без этого. Дякую вялікі. Яшчэ адзін з удзельнікаў гэтага шэсця. А тут гэта такое турыстычнае месца, плошча Незалежнасці. Тут нават, калі мы падышлі, было некалькі экскурсій. І вось каля чырвонага касцёлу таксама людзі ўжо не ведаюць, што ім фатаграфаваць, ці розныя адметнасці беларускай сталіцы, ці шэсце, якое ім тут трапілася на іхным турыстычным шляху. Узняліся Някляеў, Севярынец і Сіўчык, узняліся на прыступкі, якія вядуць да чырвонага касцёлу. Верагодна, тут будзе абвешчаны і канец. Хаця частка людзей працягвала ісці да будынку міністэрства. Кто пошел до Дома Раду, давайте вернемся. Мы завершаем нашу мирную акцию, подкресливую мирную акцию на День международной солидарности працоўных. Мирную акцию, калі пасля гэтага рэжым пойдзе на тое, каб кідаць людзей у тыя аўтазакі, якімі ён нас уже страшыў, у тыя сіненькія фордзікі, якімі ён разжыўся. Дарэчы, не было, бачыць, яны ўжо ездзяць у мякенькіх машинах, каб ему уже не мулила. Дык вось ён пойдзе на злачынства, бо ніхто на сённяшняй акцыі ніякіх дзеянняў, якія подлягали под покарание, себе не дозволял. И не было у организаторов акции ни у кого такого намеру. Еще раз великий вам дякую за то, что сегодня пришли, как выказать то, что мы сказали. Есть еще резолюция нашего сходу сегодняшнего. Резолюция гэтая стоит на сайтах незалежных СМИ, на сайте Белорусского национального конгрессу. Патрабаванні гэтай резолюции таксама цалкам мирныя. Яны ўсе скіраваныя на мирныя змены ў нашай краіне, на палітычныя і эканамічныя рэформы, а найперш на свабодныя справядлівыя выборы. Мы патрабуем вернуть уладу народу праз свабодныя справядлівыя выборы. Вот
наше найперше патрабаванне, яким сканчається текст сьогоднішньої резолюції, і який я пропоную вам усім на цьому сході прийняти. А тим, кого сьогодні знамення Машика, підписатися під этой резолюцією у електронному вигляді. Хто за те, щоб прийняти резолюцію сходу сьогоднішнього першомайського нашого, прошу голосувати. Хто за те? Підняти руку. Одноголосно резолюція сходу приймається. Дякую ще раз. Живе Білорусь! Живе! Я вставлю собою Статкевича. Шановне господарство, коли розпрацьовувалась резолюція, Миколай Вікторович Статкевич був на свободі. Тому прошу додати 3 слова в резолюцію, за яку ми вже голосували. Свободу Миколаю Статкевичу! Свободу! Николаю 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 Статкевичу! Свободу! Сябри, я нагадаю всі наші потребування до гэтага режиму. Усі потребування, які ми оголошували гэтай весною, починаючи з 17 лютого, зимою так само. Отменить декрет номер 3. Отменить усе незаконные поборы. Провести свободные выборы. До гэтых потребувань цягам апошніх месяцаў дадаліся яшчэ 2. Вызволить усіх палітычных вязняў и отменить суместные с Путиным войсковые вучэнні, которые пагражаюць незалежнасці нашей краіны. И покуль гэтыя патрабаванні не будуць выкананыя, мы будем выходзіць на вуліцы, мы будем протестовать, мы будем казаць наше гучнае «Баста! Баста! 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 Я ще раз дякую всім, хто прийшов на сьогоднішню акцію. Ми зустрінемося далі на вулицях нашого города, на акціях протеста. А сьогоднішня акція скончена. Живе Білорусь! Живе Беларусь! Рух солидарности разом. Анатоль Кудлашевич. Рух солидарности разом, Анатоль Кудлашевич. Я читаю вірш «Корані роду». Культура, культ. І ў гэтых словах не цяжка ўбачыць роду карані. Бо чалавек трымаецца асновай са глебу продкаў. Боже, барані забыцца нам, адкуль мы родам, чые нас кормяць агароды. Татуль завёмся мы народам, а не жывём безродных з бродам. На прыступках, які вядуць да Чырвонага касцёла на плошчы Незалежнасці, завяршаецца сход, які пачаўся о 14 гадзіне на Кастрычніцкай плошчы. Заклікаў на яго прыйсці Беларускі нацыянальны кангрэс і асабіста палітык Мікалай Статкевіч. Мікалая Статкевіча сёння не было. За некалькі дзён да акцыі яго затрымалі, і ён асуджаны да 5 сутак зняволення і знаходзіцца нібыта на Акрэсціна, хаця ягоная жонка Марына Адамовіч, якая таксама сёння тут, яна не да канца ўпэўненая, ці сапраўды Мікола на Акрэсціна. Акцыя, хаця і добра былі падрыхтаваныя да яе праваахоўныя органы, не пускалі людзей на плошчу, спынялі асабліва групы людзей, але тым не менш да 200 чалавек прыйшлі на Кастрычніцкую плошчу, там адбыўся невялікі мітынг, і пасля акцыя рушыла да плошчы Незалежнасці. От агулам больш за гадзіну людзі трымаліся разам, і гэта была вельмі прыкметная і салідарная акцыя. От яе было сапраўды заўважна. Спытаемся у Павла Севярынца. Павел, вы узялі справу ў свае рукі, мы гэта бачылі. Мікалая не было сёння. Скажыце, калі ласка, ці эфектыўнай вы лічыце гэты народны сход і да чаго ён прывядзе?
Ведаце, гэты сход, па-першае, прывёў да таго, што рэжым зразумеў, не ўсе спалохаліся. Магчыма, яны думалі, ну збяруцца 10-20 чалавек, мы пакажам, што іх мала, а людзі сабраліся, прайшліся маршам. Зышлі з адной цэнтральнай плошчы, прыйшлі на другую, да касцёла, ўсё вельмі спакойна, ўсё вельмі сімвалічна. І таму я думаю, што гэта фіксуе працяг беларускай весны. Это паказвае, што пратэсны патэнцыял не быў прыглушаны 25 сакавіка, ён ёсць, ён тлее. І беларусы гатовыя выйсці зноў тысячамі, дзесяткамі тысячаў людзей. Магчыма, это адбудзецца ў восені, магчыма, гэта адбудзецца ў нейкую гадзіну X, мы не ведаем, але это будзе. Па настроі людзей, па тым, як выштурхоўваюцца з горла проста вось гэтыя воклічы, мы разумеем, што ў людзей за 23 гадзіны кіпела. Павел, а ёсць нейкі план, нейкія чарговыя акцыі ўжо абвешчаныя, прадумваюць іх палітычная апазіцыя? Ці пакуль рана пра гэта казаць? Ну, насамрэч, я ведаю, што пададзеныя дзесяткі заявак на акцыі пратэсту і сацыяльныя, і палітычныя ў рэгіёнах Беларусі. Яны, дарэчы, ідуць і ў гэтыя дні, то есть зараз адбываюцца акцыі сёння па многіх гарадах Беларусі. Улада, якая вядзе перамовы з еўрапейцамі, пакуль баіцца в адкрытую паўтараць 25 сакавіка. Вось цяпер мы бачым, што пагроза ёсць, дэманстратыўна падвозяць вось гэтыя аўтазакі, але баяцца іх ужываць. Это таксама вынік таго, што беларусы выходзяць, шматлюдна кажуць, што Беларусь жыве і ўлада, ўжо нейкая лінія, нейкая мяжа намаляваная, баіцца таксама і гэтую мяжу гвалту пераступаць. Это пэўная адваяваная ступень свабоды, это пэўная адваяваная тэрыторыі свабоды. Плошча Кастрычніцкая, плошча Незалежнасці, пляц каля Чырвонага касцёла, Курапаты. Мікола Статкевіч казаў, што перакрыць Кастрычніцкую плошчу напярэдадні акцыі будзе каштаваць 3,5 мільярды. Гэта нібыта абяцаны крэдыт патэнцыйны ад міжнароднага валютнага фонду, які беларускія ўлады маглі падтрымаць. Як вы думаеце, гэтая акцыя, яна без затрымання абыдзецца? Якая будзе далейшая стратэгія ў праваахоўных органах? Магчыма, без затрымання, але магчыма з чарговымі пратаколамі, мінімум штрафамі, магчыма і адсіткамі. Мы будзем глядзець, таму што мы бачым і аўтазакі тут на месцы, і кіраўніцтва менскай міліцыі, і ціхары, і цітушкі тут таксама на плошчы. Будзем спадзявацца, што людзі мірна дайдуць да хаты. Вось, ну, а мы-то ўжо гатовыя, як арганізатары ці кіраўнікі, гатовыя да ўсякага. Дзякуй вялікі. Павел Севярынец падвёў вынікі. Павел Севярынец падвёў вынікі сходу, які адбыўся. Можам яшчэ запытацца меркавання Марыны. Марына, вы ўжо рухаецеся? Я читаю Владимир Прокопович. Владимир Прокопович, разам пойдзеце. Павел выказаў спадзяванне, што гэтая акцыя абыдзецца без затрыманняў, але, канешне, падзеі, якія адбываліся напярэдадні 25 сакавіка, а людзей сталі затрымліваць насамрэч прыблізна з 3 сакавіка, і ўжо пасля 25-го ўжо было пад 1000 затрыманых. Людзі атрымлівалі суткі ці штрафы. Таму цяжка сказаць, вот так вот просто падчас гэтага сходу людзей не затрымлівалі, не выхоплівалі, але, канешне, мы бачылі, і вы таксама маглі бачыць з нашай камеры, што ёсць аўтазакі, якія людзей суправаджалі падчас іхнага шэсця па праспекце. Ну вот цяпер найбольш актыўныя ўдзельнікі і арганізатары рухаюцца, збіраюцца таксама пакінуць месца. Ці скончыўся гэты народны сход? Скіраваныя на дэмакратызацыю этой краіны, на рэформу, і будзем патрабаваць выканання той рэзалюцыі, якая прынята на сённяшнім сходзе. А як ваше ўражанне, спадарня Марына? Пасля жорсткага запалохвання я вельмі ўдзячная людзям, якія ведаюць, што гонар і годнасць, права фемінізму — це самая галоўная права. Дякую ім. Пакуль на хаты сёння. Далей шмат акцыі пададзены ў таксама. Будзем глядзець, як. Дзякуй, спадарня Марына. На 9-е? Не, на 9-е я не ведаю яшчэ.
Дякую журналистам. Не бояться, не глядячи ні на що. Блогерам, тренерам, усім тим, хто підтримує демократичний білоруський рух. Будуть протести ще коли. Все ж таки вырашили, найбольш актыўныя удзельнікі, арганізатары вырашылі разам рухацца да аўтамабіля. Не ўсе, канешне, дайшлі з Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці, але большая частка людзей ўсё ж таки дайшла, і каля 150 чалавек было і на плошчы Незалежнасці. Ну, все ж таки журналисты суправаджаюць Марину Адамович, Владимира Некляева, Максима Винярского. Меня нервировало количество сотрудников. Ты хочешь посадить так само? Иди ты до хаты, что ты до меня. Ну что нам еще робить? По одному, вот так как Микола, как ніхто не ведав, він вийшов від Гени, його ніде там на місце, я так розумію. Ну, по часі мяркую, що одразу ніде там. Так? Ведаеце, мы калі ішлі, размаўлялі з людзьмі, і вельмі шмат людзей, якія адседзелі за 25 ці за 26, вот яны ўсё адно прыходзяць, тут гэта аўтазакі ездзяць. Гэта нейкае вот такое кола, людзей гэта не палохае. Так. Я увогуле хочу сказать, что сапраўды люди перестали бояться. Это великая адметнасць этих апошніх часоў. Не гледзячы на тое, рэжым зразумеў, што з'явіліся новыя людзі, новыя формы пратэстаў і новая гатоўнасць да пратэстаў. Это сапраўдныя людзі, якія, я думаю, что уже давно зразумелі, что гонар, годнасць, права людзьмі звацца важней за любую кілбасу, за нейкую асабістую бяспеку, бо яны змагаюцца за будучыню. Яны кажуць, што яны ёсць, і дзякуй Бог. Спадар Владимир, але улада ж таксама рыхтуецца. І вот як людзі не баяцца выходзіць, так і... Яны не баяцца нападаць. Ну что ж... Борьба есть борьба, не бывает так, как свобода досягалась без борьбы. Але вось тое, что у грамадстве адбыўся тэктанічны зрух, гэта відавочна. З тых месседжаў, якія мы мелі з грамадства раней, вынікала, што іх цікавіць выключна пабытовая рэч. Выключна пабытовая. Зарплаты, жыллё, як іх дзеці там вучацца і лякуюцца. І ўсё, на тым праблемы у грамадства, у людзей як бы сканчаліся. Цяпер не. Цяпер іх ужо хвалюе і тое, як да іх адносяцца, разумееце? Вот, як да іх ставяцца ў гэтых самых міліцыянскіх усякіх установах, як да іх ставяцца ў тых райвыканкамах і гарвыканкамах, як наогул успрымаюць іх як людзей. І гэта, конечно, з аднаго боку дасягнутыя намаганнямі апозіції, як би яны не бесцілі, а з іншого боку, отой нахабнасцю ўжо просто неверагодным здзекам над людзьмі, якое чыніў апошнімі гадамі, асабліва апошнімі гадамі, яны як быццам ужаліся гуляць пад занавес рэжым. Так што тут усё складваецца паступова да того, што выявіцца ўрэшце рэшт тая сіла, якая прывядзе нас да того выніку, да якога мы ўжо ідзём чвэрць стагоддзя. Да, сапраўды вольнай, незалежнай Беларусі. Ведаеце, падчас нават гэтых дармаедскіх, недармаедскіх акцый было такое меркаванне, гуляла ў Фейсбуку, па-моему, аднаго з украінскіх аналітыкаў, не буду казаць прозвішча, бо магу памыліцца, і ён казаў, што беларусы, яны ж за калбасу выйшлі.
А вот украінцы, яны выходзілі за свабоду сапраўдную. Гэта не правда ці трэба, не трэба перабольшваць. На пачатку Майдан пачынаўся, ён названы Еўрамайданам, але тое, што адбывалася ў краіне ў сацыяльнай і эканамічнай сферы, паслужыла прычынай таго, што людзі сталі збірацца і пратэставаць. Пасля дадалося палітычнае разуменне сітуацыі, а спрацавала ў рэшце рэшт вось гэта, пра што я ўжо казаў у адносінах да Беларусі. Адчуванне, што зневажаюць сябе годнасць, калі пабілі гэтых хлопчыкаў і дзяўчынак, як быццам іх ва ўсёй Украіне няма каму абараніць, наваліліся, а это ж дзеці Украіны. І вот тут, а што ж вы да сабе дазваляеце? Дык вось, недзе тыя метады, якімі ўжывае сённяшні рэжым, это бясконцае затрыманне якраз найперш моладзі. Вот гэтых дзяўчатак, які сёння былі, тых хлопчыкаў, яно напружвае вот гэтую годнасць у людзях. Што ж вы робіце, колькі мы это ўсё будзем трываць? Так што не трэба казаць, што там ва ўкраіне нейкая свядомасць значна вышэйшая, хаця безумоўна, гістарычна у развіцці нацыянальнай самасвядомасці мы ад украінцаў адстаем, але ў гэтым немашака як бы віны сённяшняе пакаленне. Это даволі доўгая гісторыя, ну і так склалася, што мы запознена ідём. Што ж, Караткевіч, дарэчы, казаў, што хто ідзе ззаду і вельмі відавочна адстане у вачах назіральнікаў можа выглядаць на першым месцы, а пасля пераканацца, што ён паперадзе. Так што ўсё в гэтым жыцці бывае. Ведаеце, пасля 25-го была такая хваля з 17 по 25 просто у кожным горадзе, нават у тых, у якіх даўным-даўно ўжо нічога не было, выходзілі людзі сотнямі, вельмі мэтаскіраваныя, і пасля 25-го як бы раз і ўсё скончылася, схлопнулася. Вы верыце, што... Я размаўляла з людзьмі, якія займаюцца якраз такі гэтымі пратэстамі, гэтымі людзьмі, якія выходзілі па гэтым дэкрэце дармаедскім. Яны не вераць, што нешта будзе яшчэ. А у вас якое адчуванне? Ну, як гэта можна не верыць, што будзе тое, што абавязкова мусіць быць? Ну, знову люди, не може у центрі Європи країна жити по законах середньовіччя. Ну, просто не може. Це абсолютно суперечить не тільки здоровому сенсу, а економічним законам, сьогоднішнім законам розвиття громадства і так далі. Все це зміниться. Розмова йде тільки про те, яким коштом і наколькі хутка. Тое, що вже не хутка, зрозуміло, але ще застається питання кошту. Вот пасля таго, што адбылося на Украіне, пытанне кошту як бы стало адным з асноўных. Высокі. Ну, правда. І ўсе гэта зразумелі і у дэмакратычнай апазіцыі, і ва ўладзе. Таму тут трэба быць, конечно, з усіх бакоў вельмі асцярожным, а беларусы і без таго гэтай якасцю надзеленыя. Так што гэтым тлумачыцца шмат у чым тое, што адбываецца на сённяшні дзень. Петр Владимирович, што вот з гэтай так званай справай патрыётаў, навошта яна была патрэбная? Як вы думаеце, што ў гэтай справе, ці ёсць там нейкія сапраўды важкія доказы у беларускай улады, каб гэтая справа, каб у яе прынамсі хаця б паверылі людзі? Нічога там няма і быць не можа, бо няма ніякай справы, няма ніякага белага легіёну, тым больш няма баевікоў і тэрарыстаў. Але ёсць тое, што можна прадаць. Гэта ж сёння ж як, ёсць інтэрнэт-прадукт, правда, нешта такое з нічога складаецца. Ніхто не можа зразумець, што это. Ну мы з вами таксама зараз у інтэрнэце размаўляем. Вот таксама нейкі ж прадукт мы з вами робім, правда. Дык вось усё мае як бы, нават самае пустое мае свой кошт. Ну, адносна, але мае. Дык вось гэтая справа. Яе можна прадаваць у розныя канцы. На захад, перш за ўсё, ідзе размова у дадзеным выпадку пра захад. Паслухайце, мы тут сур'ёзнай справай займаемся, бо гэтыя бандыты сёння збіраліся страляць у нас, а заўтра яны пераедуць тут мяжу, тым больш, што яны звязаныя з дэмакратыяй, якая там будзе ім дапамагаць пераязджаць, і пачнуць страляць у вас там у Парыжах і ў Брусэлях.
І гэта апраўдвае тыя захады, якія робяць. Ну вот гэтай вот дэманстрацыі аўтазаку, гэта бясконцыя, гэта страшныя палівальныя машыны, так? І гэтак далей. І захад напалоханы апошнімі падзеямі ў той жа Еўропе, ну, перш за ўсё, значыць, гэтымі самымі тэрактамі. Так, не тое, што верыць, але у звязку з сітуацыяй, каб ну, сярэднестатыстычны еўрапеец, які абірае гэтых начальнікаў, не спытаўся, слухайце, а там у іх нехта там баевікі нейкія, а вы што тут? Давайте это ўсё вырашым, што так будзе правильно. Ну так прыплюшваюць вочы і робяць тое, што робяць. Так што это прадукт прадаецца на захад. Ён скарыстоўваецца актыўна беларускай афіцыйнай прапагандай як прадукт для продажу тут, унутры краіны. Вот для гэтых людзей, якія думаюць, што іх на плячах галава, на сам рэч тэлевізор. І ні адзін ужо чалавек да мяне падыходзіў з гэтай размовай. А што гэта вот ваши там хлопцы з гэтымі вінтоўкамі, з гэтымі, значыць, выбухоўкамі, яны што тут хочуць нам майдан нарабіць ці што? Яны паверылі. І трэцяе, яшчэ ёсць такі бок, саюзнік рэжыму, саюзнік Лукашэнку, это Расія, якая ідзе паралельным курсам. Там таксама прыдумляюць вось гэтыя страшылкі усялякія. Так што тут это для нармальных людзей відавочна, што это ідыятызм. А для спажыўцоў, ну, таких сярэднестатыстычных, зноў жа, это спрацоўвае і дае свой эфект. Так што вот тут, вот я сядзеў же вот за гэтым крылом, да, это американ. Это мы... Вот недзе там меня выкликали, показали мне фотоздымки, пистолетов и гранат, якія нібыта знайшлі у маім столе, и сказали, что я рыхтаваў узброены. У вас таксама знайшлі, конечно. Да, але я фотоздымки, значит, придумали, ну, знайшлі недзе, и мне показывают. Я кажу, покажите хоть один пистолет, тогда будем далее размаўлять. Так что, але люди поверили и ляпили эту справу, ледь не зляпили. Усё сёння вельмі лёгка з дапамогай прапаганды, з дапамогай сродкаў масавай інфармацыі. Самая вялікая яна можа быць перароблена ў самую спажывальную правду, на жаль. Я трохи распавяду, што адбываецца. Мы з народным сходам мы прайшлі ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці. Некалькі сотняў чалавек у ім удзельнічала, і мітынг адбыўся і на Кастрычніцкай плошчы, і пасля на плошчы Незалежнасці. Людзей заклікалі пасля сканчэння разысціся, ну але паколькі была вялікая увага праваахоўных органаў да гэтага шэсця, неаднаразова папярэджвалі, што яно несанкцыяванае, а пасля такіх папярэджанняў звычайна людзей пачынаюць затрымліваць, то цяпер мы ідзем у адваротным накірунку, бо вырашылі журналісты, што трэба ўсё ж такі пераканацца ў тым, што галоўныя дзеючыя асобы гэтага сходу бяспечна, прынамсі, дойдуць да свайго аўтамабіля. Гэта рашэнне ніякага не было, але тым не менш, пакуль мы ўсе рухаемся разам і глядзім, што адбываецца. Ратуемся з шыльнымі радамі. Спадар Владимир, да, мы там ішлі каля вот гэтай, ну не каля, але бачылі там гэтую скульптуру гарадавога, якую паставілі да стагоддзя беларускай міліцыі, по-моему. Як вам увогуле увесь гэты, як гэта нават так сказаць, увесь гэты антураж, які суправаджае дзеянні праваахоўных органаў цяпер? Вот же ж трэба все ездзіць і страшыць. З гэтым гарадавым пачнем з таго, што ёсць такая штуковина, якая называецца паркавая скульптура. Так? Ва ўсіх гарадах, ва ўсім свеце, у Менску таксама, не толькі гэты гарадавы, і там, вось тут мы прайшлі каля вакзала, стаіць, вітаю, стаіць, значит, там хлапец вот так вот, як быццам курыць. Ну, карацей, закіданы горад, ну, не закіданы, не так уже шмат, але дастаткова шмат у горадзе вось гэтых элементаў парка. Вы збіраецеся сходзіць, да? У метро 1, да? Але ніхто не ўздумаў. Ты пайшоў?
Але нікому не ўзбрыло ў галаву назваць нейкую из этих скульптур, значит, помником. Ну, это никакий не помник. Это просто от полного бескультурья можно такую штуковину придумать. Ну, але вот, яны придумали, и теперь уже на этом настаиваюсь. И теперь это уже перетворяется у один из самых значит, знакомитых городских анекдотов про городских варіатаў. Вось яны самі гэта придумали, самі гэта зрабілі. Ну так, ад'язджаюць вот цяпер гэтыя, бо яны на вуліцы Камсамольскай стаялі, гэтыя ўсе спецтранспарт, і цяпер ён раз'язджаецца. Нават вуліцу вызвалялі сёння зранку. Вот, складите тут кветки, на чарта вам еще некие города. Да, тут помнік Феліксу Дзяржынскаму насупраць. Калі увойдзеце вы в гэты будынак, вас там сустрэне яшчэ адзін, абсолютно вот такі вот жалезяка. Это вот стаіць Дзяржынскі, там яшчэ іх тут хапае. Там і ў кабінетах у іх стаять там Дзяржынскія. Все ім мало этих дзяржынскіх і гарадовых. Господар Владимир, як вам такое вот жыццё? Вот мы з вами ідзем і насамрэч, ну, вот чакаем, затрымаюць вас, не затрымаюць. Что сказать, обрыдло. Ну, але что ж, я мяркую, что при ўсіх выдатках, якія мы маем, ну, хоть бы сегодня, правда, святочный день, можно было бы насамрэч заняться некими. Ну, скажем, у тебя сегодня день народзення. Я тебе віншую, до речі, дорогая моя. А ти змушений там з Некляєвим пертися його ще боронись. От я так сподіваюся, що ти так мене возьмеш і оборониш. Віншую тебе. От кветок тут зараз поглядимо, може, де кветки купити. Уже давайте ви до хати. Так ось, при всім при тим, коли я сам себе задаю питання, ну, уже ж, щиро сказати, уже, ну, займатися гэтым видом спорта у моєму зросте, може бути, можна було і перестати, але коли я задаюся питанням, що ж тоді, ось, коли раптом, я в это не верю, але некими чорними силами удастся тут нечто зробити такое, що пойде нас не тільки на шкоду, але і на страту Білорусі. І як я тоді відкажу сам собі на питання, а де я в той момент був? Ну що, я на летищі гурки садив, хай собі, як у шмату кого, ну, вже з людей, які займаються моєю професією, якщо на це відказ, я олімпієць, я там на гори стою, вниз гляджу і створюю нечто вічне для той Білорусі, яка некалі прыйдзе. Якая Беларусь, калі прыйдзе? Што ты ствараеш? Што ты ствараеш? Хто это ўсё будзе чытаць, калі на сённяшні дзень ужо відавочна, што па-беларуску цябе твоя краіна, твой народ пачынае не разумець. Я сабе тады, ну, калі вось перад гэтай як бы чорнай непазбежнасці, як перад ноччу цёмнай стаю і думаю, да што я буду лобам в эту стену биться, отказываю так себе, что, ну, хай себе при самых горших выпадках станется нечто горше. Але я у гэтым виноваты не буду. Я зрабіў все, что мог. И ты так само. И з днем народа. Дякую. Господар Владимир, а вы себе адчуваеце больш паэтам ці палітыкам цяпер? Вот у гэтым? Ніколі я себе гэтым самым палітыкам не адчуваў надта ўжо, і ніколі туды не шчыміўся. Усё выйшло по неабходнасці, по збегу абставін. Ну, я не мог сапраўды просто сядзець. Я ж з'ехаў быў. Спачатку ж я прыняў мудрае рашэнне, як усе казалі. Просто з'ехаў і пісаў. Я з'ехаў у Фінляндію, у Хельсінкі мне далі жытло, далі магчымасць жыць. І я там вельмі не кепска себе пачуваў, а самае галоўнае, што сапраўды мог пісаць, што хацеў, і пісаў я там шмат чого напісаў, але вось зноў жа ўзнікала пытанне, ну добра, ты пішаш, а для каго і што гэта ўрэшце
будет. Так что с 1 травнем сказали усе інфармацыйныя сродкі, як залежныя, так і незалежныя, што на афіцыйным святкаванні Дня працоўных было значна меней, чым на нашым. Лічу, што это ёсць добрым знакам і перамогай. Радыё Свабода, дзякуй. Дзякуй, спадар Владимир. Спадарыня Марына таксама ад'язджае. Вот частка ўсяго найлепшага. Частка журналістаў праводзіла удзельнікаў, галоўных арганізатараў, самых актыўных, прынамсі, удзельнікаў сённяшняга народнага сходу, які па закліку Беларускага нацыянальнага кангрэсу і Мікалая Статкевіча сабраўся на Кастрычніцкай плошчы. Некалькі сотень чалавек, ну, як мінімум 200, можна сказаць, па маіх падліках, можа быць, хтосьці зверху бачыў людзей, просто пагалоўна мог палічыць, але мы будзем лічыць, што 200 чалавек прайшліся калённай ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці, і на абедзвюх плошчах адбыўся мітынг. Такім чынам беларусы сёння ў сталіцы асвяткавалі 1 траўня. А з вами была Радыё Свабода. Усяго найлепшага, заставайцеся з намі.